Вітаю, сябры! Гэта зноў ладны пераклад на каранях і вытоках добрага канала. І мы працягваем вынаходзіць скарбы нашай роднай мовы. Вось прызнайцеся, бывало у вас такое, што вы планавалі нешта і так разганяліся ў сваіх марах, што ўжо забываліся, дзе рэальнасць, а дзе фантазія. Ну, вельмі часта ў дзяцінстве такое бывае. Але ж некаторыя і сталамі ў сваім такім марным свеце застаюцца. І чаго толькі нам не раскажуць. Мы іх называем звычайна хвалькамі ці там хмарагонамі нават. Але ж яны проста фантазёры, магчыма. Я і сама часам наскоквала на такіх, што кажуць, вось каб нам тое ці гэта, так мы ого-го, мы б зрабілі. Ну, не люблю я умоўны лад. Ты зрабі так, як можаш. Як там кажуць, каб на хмель не мароз, ён бы і тым перарос. Здорава. А яшчэ, каб на дятла не стралец, быў бы дяцел маладзец. Вось гэта правильно, ці вось так. Каб не плеш, дык і лысым бы не быў. Ну, не паспрачаешься. А вось яшчэ так. Кап, ды не цячэ. Ой, ну это ўвогуле супер. Ну і фіналачка гэтага ланцужка. Што пра тое гаварыць, што не можа быць. Ну, файна як, а? Часта Хвалько, калі мы не даем веру ягоным словам, у запале кажа: а вось тебе там не было, а можа так усё і было насамрэч. І тады ў адказ вось што пачуць ён можа. Можа і бусел самалёт, і качка параход. А вось так яшчэ здзекліва можна. Хто б дятла ведаў, каб не ягоная дзюба. А вось гэта паслухайце, калі хваліцца нехта. А ў нас тое, а ў нас гэтае, можна яму так адказаць. А ў Беларусі пчолы, як гусі. Ну і марлітэ па гэтай жа тэме. Не хваліся сеўшы, а хваліся з'еўшы. А тым ненавучаным, хто яшчэ спадзяецца на словы Хвалько і пытаецца, ну калі ўжо тое будзе. Навучаныя адказваюць так. Калі рак на гары свісне, ну гэта ўсім вядомы выраз, можна яго замяніць вось так яшчэ. Як воўк з чанём стане. Ці так. Як на далоні валасы вырастуць. Як баба дзеўкаю стане. Хутчэй бусел жарабя ўродзіць. Ну вось іду на сёння. Запамінаем, засвойваем і пачынаем ужываць замест звыклых прыетых. Чакаю і вашы варыянты. Пішыце, дзяліцеся. А з вами была ваша воля ў ладным перакладзе на каранях і вытоках добрага канала. Да сустрэчы!